Хвала Христу, дорогие слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. Сёння прачнулася Беларусь, вітае вас не толькі ў аўдыафармаце, але і зноў, бачце, мы выйшлі да вас у відэаэфіры. І вельмі цешымся з гэтай нагоды. Вось так распачынаецца актыўна наш Радыё Марыйны верасень. І не толькі наш, бо, канешне, той, хто завітаў да нас у студыю, прынёс нам добрыя навіны і запрашэнне на свята. Калі ласка, вітаем разам з вами ў студыі ксяндза-каноніка Юрыя Санько. Пахвалёны Ісус Христос. Навекі вечная, амен. Ксяндз Юрый, акрамя таго, што у вас ёсць такая салідная прыстаўка канонік, вы яшчэ пробаш вельмі знанай у мінскую парафію, якой адбываецца шмат актыўнасцей. Гэта парафія Найсвяцейшай Тройцы, яшчэ мы яе называем касцёл Святога Роха на Залатой Горцы. Як ні назаві, усе здагадаюцца, дзе гэта. Праходзяць шмат мерапрыемстваў, курсаў, хрысціянскіх урачыстасцяў менавіта ў вашай парафіі. Але верасень заўсёды адзначаецца такой вялікай падзеяй ужо не першы год. Вы праводзіце хрысціянскі фэст. Раскажыце нам, калі ласка, што гэта за фэст і калі ён узнік? Я, можа, так распачну крыху здалёк. Касцёл заўсёды быў месцам не толькі сустрэчы чалавека з Богам, але таксама сустрэчы чалавека з чалавекам. І для гэтага касцёл заўсёды арганізоўваў шмат розных мерапрыемстваў. Я не кажу толькі зараз пра касцёл на Залатой Горцы. Увогуле, касцёл як установа, гэта заўсёды было месца, дзе чалавек атрымоўваў адукацыю, дзе чалавек паглыбляў свае інтэлектуальныя веды, паглыбляў свае духоўныя, якіясьці такія новыя узбярэжжы браў. Вось. І я хачу, каб таксама наша парафія такой заставалася. І таму мы ладзім вельмі шмат розных канцэртаў, фестываляў, дзе дзверы касцёла адчыненыя для кожнага. І сапраўды такі водгук ад мінчан вельмі такі прыязны, таму што збіраецца на гэтых канцэртах вельмі шмат людзей. І з іх, я думаю, што большасць людзей альбо праваслаўныя, альбо ўвогуле людзі, якія шукаюць. Я ўпэўнены, што калі яны прыйдуць на такі канцэрт арганнай музыкі і пачуюць яго ў сценах святыні, безумоўна, гэта будзе таксама час, момант, каб, углядаючыся ў крыж, у абразы, у фігуры, таксама задумацца пра вечнасць. І можа той попел з іх сэрца будзе абтрусены і будзе скінуты, і яны змогуць таксама распаліць агеньчык сваёй любові, свайго пошуку, такога жывога пошуку Бога. Кожны верасень стараемся ў першую нядзелю верасня распачаць такой адметнай падзеяй, і спадзяюся, што яна стане такой традыцыйнай у горадзе Мінску. Гэта фестываль хрысціянскай культуры. І адна культура, адно багацце, мы так называем гэты фестываль, таму што гэты фестываль з аднаго боку паказвае нас як хрысціян, да, чым мы жывем, у якім напрамку мы рухаемся, як мы шукаем Бога ў штодзённасці, але таксама гэты фестываль накіраваны і для ўсіх жыхароў нашага горада, для ўсяго грамадства, таму што мы маем адну культуру, адно багацце, і варта, каб мы гэта ўзгадувалі, каб мы гэтым жылі, каб мы гэта падтрымоўвалі і развівалі, прывіваючы вось такое пачуццё любові да нашага беларускага і маладому пакаленню, і ўвогуле усяму нашаму грамадству. Таму гэты фестываль, і ўжо як узяўся за арганізацыю сёлетняга фестывалю, то заўважыў, што гэта ўжо 5-ы фестываль. І сапраўды такі ўжо іспыт, такі тэрмін, калі ідзе іспыт, гэта першыя 3 гады. Калі пазней якоесьці мерапрыемства працягвае дзейнічаць, значыць, яму ёсць месца, значыць, яно запатрабаванае і варта далей яго праводзіць. У гэтым годзе это ўжо будзе 5-ы фестываль хрысціянскай культуры. І сёлетняя тэма у нас гэта духоўны сэнс паломніцтваў і рэлігійнага турызму. Апошні год вельмі шмат ідзе мовы на розных узроўнях, не толькі ў асяродку касцёльным, але таксама і ў грамадстве
ідзе мова пра рэлігійны турызм. Вось, і мы хочам на нашай гэтым фестывалі падчас канферэнцыі таксама разабрацца, ці паломніцтва і рэлігійны турызм это тое самае, ці ўсё ж ёсць адметнасці. Вось, будзем пра гэта разважаць. Будзе таксама у нас лекцыя, такі выклад, можа больш, я стараюся адыходзіць ад такіх вось аўдыторных лекцый, гэта больш можа будзе сведчанне, калі дырэктар Кинании, гэта праваслаўная установа братства праваслаўнага, падзеліцца досведам супрацоўніцтва міжрэлігійнага. Вось, калі мы таксама пагаворым пра мастацтва, таму што мы, як выбіраемся ў пілігрымкі, вядома, калі гэта паломніцтва традыцыйнае, класычнае, да іконы, да абраза, да Маці Божай Буслаўскай, Браслаўскай, Тракельскай, калі ласка Лагішынскай, гэта адно. Але калі мы выязджаем у якіясьці паломніцтвы типа нашай бацькаўшчыне ці за мяжу, заўсёды там ёсць таксама нотка і мастацтва, тому што мы захапляемся тымі творамі, якія там бачым, канешне, шмат молімся, але таксама пра гэта будзем размаўляць. Ну і паразмаўляем пра наша Палессе, пінская дыяцэзія 100 год у гэтым годзе адзначае, мы трываем у гэтым святкаванні вялікага прыгожага юбілею, і таму мы пагаворым пра пружаны, пра ружаны, пра вось пра той край, дзе так інтэнсіўна аднаўляюцца святыні, што мы там зможам убачыць, акрамя святынь, тых рэліквій шматлікіх, якія зараз знаходзяцца ў касцёлах адноўленых, вось яшчэ якія месцы, бо таксама такая прыгожая прэзентацыя зроблена. Вось, таму, ну, а тэму мы выбралі, я не даю вам пытання нават задаць, да? Усё расказваю, як ёсць. Я слухаю захапленні, калі ласка, я пытанне задам. Яна абумоўлена тым, што мы сёлета перажываем вось вялікі год юбілейны хрысціянства, 2025 год, і дэвіз, з якім мы ўсе жывем, які прапісаны ў нашых сэрцах, мы пілігрымы надзеі. Вось таму мы хочам таксама ў часе нашага фестывалю паразважаць менавіта над паломніцтвамі, над тым, як мы можам шукаць вось гэтага духоўнага ўзмацнення ў такога роду духоўнасці. Гэты фестываль не першы год праходзіць, і заўсёды ёсць такая адметнасць, зварот да нашай міжрэлігійнасці беларускай, і не толькі беларускай, бо на Беларусі традыцыйна жывуць народы многіх культур, і нават Радыё Марыя зараз вось месціцца ў сінагозе, і мы тут суіснаём у такім добразычлівых стасунках са сваімі суседзямі. У гэты раз вы распавялі, што ўжо будзе прадстаўнік праваслаўнай культуры, так? Які будзе распавядаць пра менавіта супрацоўніцтва міжрэлігійнае. Гэта быў першы даклад, і ну, я быў у тым доме не адзін раз у Кинании, так калодзішчы. Вось, і сапраўды тая атмасфера, якая там існуе, яна вельмі прыязная і ну, заахвочвае да такога далейшага развіцця і паказвае, у чым наша багацце як беларусоў, як веруючых людзей. Тут мова ідзе не пра тое, каб перацягваць, хто праў, хто вінават, вось, а мова ідзе пра тое, каб суіснаваць у любові, згодзе і разам перамяняць нашае асяроддзе, разам перамяняць у нашых традыцыях, у сваіх традыцыях, не змяняючы адну, вось, а дапаўняючы, можна так сказаць. І ну, хочу таксама зазначыць, што ўжо каторы год запар гэты фестываль мне таксама дапамагае ладзіць такі таленавіты чалавек, які з'яўляецца праваслаўным, такім шчырым веруючым чалавекам, вельмі добра ведае яго сям'ю, гэта Мікола Матрунчык, які ў свой час быў вельмі актыўны і ў братстве, і ў Кинании. Вось, і сёння ён таксама служыць сваім жыццём, можна сказаць, у штодзённасці, каб вось Божае імя было праслаўлена.
Ён будзе прадстаўляць кананію і вось гэты Не, даклад, будзе прадстаўляць дырэктар, таму што ён ужо пайшоў на пенсію. Мікола са сваёй сям'ёй будуць частаваць усіх пачастункам, таму што фестываль хрысціянскай культуры гэта не толькі пра канферэнцыі. Гэта заўсёды вялікае свята, таму што мы запрашаем на кірмаш. Заўсёды... Давайте спачатку яшчэ ўсё ж такі раскажам пра канферэнцыю, бо я, даражэнькія, ўжо бачыла, што канферэнцыі дакладаў будзе 4, то мы распавялі пакуль што толькі пра 2, так? Пра 3. Пра 3. Давайте яшчэ раз раскажам праграму канферэнцыі, а далей мы вернемся ўжо да агульнага спісу мерапрыемстваў. Ну, я скажу, які будуць даклады, менавіта гэты досвед, такое сведчанне дырэктара кінаніі гэтага дому, які распавядзе пра той вопыт супрацоўніцтва міжрэлігійнага, да, таму што там у тым доме таксама праводзіцца у цэнтры, можна так сказаць, не доме, а ў цэнтры кінанія праводзіцца вельмі шмат мерапрыемстваў самага рознага кшталту. Вось, ён падзеліцца такім досведам сваім, як вось гэта суіснаванне яно узбагачае нас. Сказаў пра мастацтва, што пілігрымкі, якія асабліва па Беларусі ці за мяжой, яны заўсёды звязаны з мастацтвам, таму таксама будзе даклад пра мастацтва. Хто рыхтуе яго? Я зараз падгляджу. Вось, першы даклад будзе, прачытае нам Кастусь Антанович, гэта дырэктар дому кінанія. Вось, менавіта вопыт міжрэлігійнага супрацоўніцтва. Пазней будзе таксама даклад Анастасіі Балыш, мастацтва ва славу Божую. Вось, будзе вельмі цікавы даклад Святланы Іеропіс, якая паспрабуе паразважаць на тэму падабенства і адрознення паломніцтваў ад рэлігійнага турызму. Вось, каб мы таксама, таму што некаторыя вельмі так крытычна ставяцца да рэлігійнага турызму, кажуць, мы ў паломніцтва. Ну, паслухайце, калі мы, нават я, калі арганізуем, ёсць суполка ВМД пры нашай парафіі, якая арганізоўвае паломніцтва, я зараз таксама з'яўляюся адказным у дыяцэзіі нашай за арганізацыю паломніцтваў. І калі мы арганізуем паломніцтвы за мяжу, напрыклад, ці нават па Беларусі, гэта таксама заўсёды і рэлігійны турызм. Таму што ёсць шмат малітвы, ёсць разважанні. Мы стараемся, каб кожнае паломніцтва было пад якойсьці канкрэтнай тэмай. Напрыклад, калі мы едзем у Будапешт, гэта значыць, што мы наведаем абавязкова рэліквіі святога Іштвана, галоўнага пакравіцеля ўсёй Венгрыі. Калі мы едзем у Польшу, цяжка сабе ўявіць наша паломніцтва ў Польшу, калі мы не схілім калені перад абразом Маці Божай у Чэнстахове. Вось, ці не наведаем лагіўнікі ў Кракаве, да, і не памолімся пры труне рэліквіях святой Фаўстыны, вось, молячыся каронку да Божай міласэрнасці. Кожная праграма вельмі насычана духоўнасцю, але калі мы едзем таксама за мяжу, напрыклад, ёсць экскурсія. Гэта ўжо не духоўная праграма. Мы ідзем, мы зведваем горад, гэта ўжо турызм. Вось, і таму будзе вось гэтая прыгожая лекцыя, каб паразважаць пра аднолькавасць і адрозненне вось рэлігійнага турызму ад паломніцтваў. Вось, і, канешне, таксама Тацяна Міцкевіч, яна вось распавядзе, наша каталічка распавядзе менавіта пра нашу піншчыну, пра яе багацце, пра гэты невялічкі куточак, але так багаты у традыцыю, у гісторыю, пра ружаны, пра пружаны, пра тыя святыні, якія там існуюць, маю на ўвазе зараз рэліквіі, якія там ёсць у святынях. Ну і ввогуле пра гэтыя мясцовасці, пра гэты куточак, і такім чынам мы таксама як бы уключымся вось у гэтае прыгожае святкаванне стагоддзя пінскай дыяцэзіі. Адметнасць, гэта вось 4 даклады будзе, яны такія сведчанні, да, я бы больш сказаў. Дапоўніць, хочу сказаць нашым радыёслухачам і відэагледачам сёння, што мы будзем намагацца зрабіць запіс гэтых дакладаў, сведчанняў, для таго, каб і вы, даражэнькія, тыя, хто не змогуць трапіць на свята ў нядзелю, маглі таксама пазнаёміцца з гэтым цікавым, ну і важным, мне падаецца, таксама досведам. Канешне, і вось і цікава тое, што заўсёды мы імкнемся, каб вось не было толькі канферэнцыі, заўсёды ў нас ёсць такая дыскусійная панель,
дзе ўжо ёсць дакладчыкі, якім можна задаць пытанне, і тады мы ўжо ў свабоднай форме разважаем на тую альбо іншую тэму, дзелімся досведам, людзі могуць, слухачы, якія ў касцёле знаходзяцца, таксама могуць падзяліцца сваім досведам. То есть такая жывая дыскусія адбываецца. Ну і сам фестываль завершыцца таксама арганным канцэртам, таким вельмі прыгожым. Выканаўцам будзе Владзімір Мірончык, такі знакаміты беларускі выступоўца. Ён прадставіць сваю праграму, это ўжо на завяршэнне. Але пачнецца ўсё, як заўсёды, святой імшой. Ніколі не можа быць так, каб нейкае каталіцкае свята распачалося інакш. А якой гадзіне павінны завітаць госці, каб патрапіць на самы пачатак свята? Цэнтральным момантам, канешне, кожнай урачыстасці ў касцёле, у нашай рэлігійнай супольнасці, канешне, з'яўляецца святая імша. Гэта цэнтр нашага жыцця. І святая імша будзе цэлебравацца ў 12:30. Вось, пасля святой імшы пачастунак, на які запрашаем за дабравольнае ахвяраванне, можаце пачаставацца, і будзе і суп, і бліны традыцыйныя. Распавядзіце нам тое, што вы казалі. І гарбата. Да, эфіру. Розная. Нам тут казалі такія назвы. Ось, так што будзе, пачастуем усіх, хто будзе прысутнічаць, таму запрашаем. Ну і, канешне, таксама адметнасцю, так, вярнуся да кірмаша. Будзе кірмаш, дзе будзе і рэлігійная літаратура, і нашы рамесленнікі беларускія таксама некаторыя прадставяць свае вырабы, і таксама запланавана некалькі майстар-класаў, напрыклад, па пісанню ікон, абразоў. Вось, будзе майстар-клас па таму, як плясці паясы, ну і шмат чаго іншага. Таму гэта такі час, я спадзяюся, што будзе спрыяць нам і надвор'е, каб пабыць сапраўды разам, пагутарыць, падзяліцца сваім досведам і можа нешта цікавае, прыгожае набыць у падарунак для сваіх родных і блізкіх. Усё ёсць: духоўны складнік, інтэлектуальны складнік, смачны складнік. Ёсць таксама. Ёсць што парабіць рукамі для тых, хто любіць творчасць. Сапраўдны фэст. Распачынаецца о 12:30. Да якой гадзіны будзе доўжыцца? Так, усё адбудзецца 7 верасня, першая нядзеля месяца. Пачатак, кірмаш будзе ўжо ад 11 гадзіны. Святая імша ў 12:30. Пасля святой імшы пачастунак. У 5 гадзін вечара будзе канцэрт. І до 6 гадзіны ўжо будзеце ўсе свабодныя. Каб вы разлічвалі свой час, як можна яго добра бавіць у бліжэйшую нядзелю 7 верасня. Ксёндз Юрый, з вашых назіранняў, прыходзяць людзі самі па сабе або сем'ямі? Ведаеце, кожны год па-рознаму, таму што частка вернікаў застаецца пасля імшы на 12:30 і удзельнічаюць. Шмат людзей прыходзіць асобна. Ну, з сем'ямі, напрыклад, пабылі да абеда ў сваім касцёле на імшы, а ўжо прыязджаюць на сам фэст, там на пачастунак, і пазней застаюцца на канферэнцыях, таму што кожны год новая тэма. Мы ўжо разважалі і пра нашых паэтаў, і пра нашых музыкаў, і пра архітэктуру. Вось, у гэтым годзе сёлета мы разважаем пра паломніцтва і пра рэлігійны турызм. І я спадзяюся, што гэта будзе такая таксама цікавая тэма. Ну, мы таксама думаем, што тэма цікавая, таму што ў гэтым годзе Радыё Марыя зрабіла шмат перадач, як інтэрв'юеры паломнікаў і пілігрымаў, як заўсёды, дарэчы. Але і таксама Радыё Марыя пілігрымуючая радыё, якое даязджае да людзей, таму мы спадзяёмся, што і ў гэтым годзе збярэцца вялікая колькасць людзей, цікаўных хрысціян і не толькі, запрашаем усіх. Дзверы нашай святыні, Залатой горкі заўсёды адчыненыя. Запрашаем усіх людзей, хто як можа, хто у які час можа, хто можа толькі на імшу, калі ласка, хто застанецца на канферэнцыі, хто можа прыйдзе толькі на пачастунак, вось, а хтосьці можа прыйдзе толькі на канцэрт. Але гэта заўсёды час, які мы праводзім у святыні, дзе мы сустракаем іншага чалавека, але таксама дзе ёсць магчымасць і заглыбіцца ў сваё сэрца, каб сустрэцца з Богом. Як парафіяне перажываюць гэты фэст?
Падтрымліваюць яны вас Ну, у падрыхтоўцы? безумоўна, то есть пробач без парафіян гэта як генерал без войска, ведаеце, і мы ўжо ў суботу рыхтуемся, мы выставляем шатры, рыхтуем тэрыторыю, і гэта заўсёды таксама узбагачае і ўзмацняе саміх парафіян, таму што тады касцёл становіцца такім цэнтрам жыцця, тады вера наша з'яўляецца не такім прыдаткам да нашага жыцця, а нашым жыццём. Вось калі чалавек адчувае адказнасць. Я заўсёды кажу, што сёння ксёндз Пробаш, ксёндз Юрый, заўтра будзе ксёндз Павел, ксёндз Кірыл, хто заўгодна. А вы гэта ваш дом. Гэта дом, і як казаў святой памяці папа Францішак, касцёл гэта тое месца, куды не трэба запрашаць, таму што гэта мой дом, і я заўсёды запрошаны ў гэта месца. Вось, так як мы прыязджаем да бацькоў, нас ніхто не запрашае, так як мы вяртаемся ў свае дамы, нас ніхто не запрашае, таксама мы прыходзім у касцёл. Вось, таму это наш агульны дом, і маё заданне таксама і парафіян, каб зрабіць, каб ён быў утульны для кожнага. Запрашаем. Ксёндз Юрый, напрыканцы. У вас шмат спраў. У вас шмат розных заняткаў і адказнасцяў. Чаму вы працягваеце рыхтаваць гэты фестываль? Ну, паслухайце, слава Богу і дзякую Богу, няхай Божае імя будзе праслаўлена і за тыя магчымасці, якія могуць рэалізоўвацца. Я спадзяюся, мне вельмі падабалася мітрапаліта нашага Юзефа Станеўскага такія выслоўя, якое ён за кімсь паўтарыў, зараз не ўспомню, але з яго вуснаў я гэта чуў. Мы можам рабіць шмат для Хрыста, але галоўнае, каб мы рабілі з Хрыстом. Таму я малюся і стараюся, каб усе тыя справы, якія Бог благаслаўляе рабіць, каб яны рабіліся не толькі для Хрыста, але і з Хрыстом. Хай пан Бог дабраслаўляе нам на добрае надвор'е у гэтую нядзелю, бо фэст па большасці будзе адбывацца на вуліцы, як заўсёды. Мы шчыра запрашаем таксама далучацца да гэтага урачыстага свята. Дзякуй вялікі, што завіталі да нас сёння ў студыю, знайшлі гэтае акенца ў сваім графіку, каб тут распавесці пра свята. Яшчэ раз, калі ласка, нагадваем дату, час. Запрашаем. Ну, перш за ўсё, хацеў бы падзякаваць Радыё Марыя, якія заўсёды, вы вялікую справу робіце, таму што вы заўсёды першыя. Вы хочаце даведвацца, вы хочаце распавядаць, і дзякуючы вам многія вернікі па ўсёй Беларусі, яны могуць разам з намі суперажываць і нашыя фэсты, і нашыя імшы, і нашыя малітвы. Таму дзякуй вам вялікі за вашае служэнне. Матуля мая у Нясвіжы заўсёды слухае і заўсёды кажа, што вось тут малілася з гэтым ксяндзом, тут з гэтым ксяндзом малілася, тут слухала такую канферэнцыю. Старэйшае пакаленне вельмі ўдзячнае вам. Это я пераказваю яе словы і сам упэўнены ў гэтым. Вось, а вас, дарагія маі, хто жыве ў Мінску, можа, хто будзе наведваць у гэтую нядзелю Мінск, запрашаем 7 верасня у 12:30 на святую імшу, якой распачнецца фестываль хрысціянскай культуры. Адна культура, адно багацце. Сёлета мы будзем разважаць пра духоўны сэнс паломніцтваў і рэлігійнага турызму. Пахвалены Езус Христос. Навекі вечныя. Амен.